Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дорогие собры, дорогие земляки, мы с вами прошли великий кавалок дороги. Дороги в истории, осо такие как вы, змагались, делились с ближним, робили ученики милосердности, были побыт. И были, як казав же только Шурак, Беларусю. І сапраўды, я дзякую так само нашим гостям, які приходили в нас. І я прошу прабачэння, што мы не заўважылі, што яны былі на самом пачатку. Гэта правда, тут арганізатары у нас не і все, мы не ідеальны, я просто кому-то так само. Але так само я бы хотел запросить наших нашего гостя, супрацоўніка господара Валерия Маскевича. Марцин тоже сказал, что Сябры, ведаеце, сёння мы распачыналі наше шэсце ля помніка выбітнага дзеяча Беларусі Андрэя Тадеуша Бонавентура Касцюшка. І, ведаеце, я подумаў, што у нас ёсць свой пантэон герояў. Ведаеце, сёння ў дзяды мы узгадваем нашых продкаў. Наши продкі таго вартыя. Ведаеце, у часы, калі наша краіна была у нейкіх таких, ведаеце, варунках няпростых, вакол гэтых людзей таксама быў сумнеў. Гэтым людзям таксама казалі, магчыма, што ў іх нешта не атрымаецца. Але яны не пускалі гэты сумнеў ані ў свой розум, ані ў сваё сэрца. І таму сёння мы маем сваю краіну. І гледзячы на помнік Касцюшкі, я дзякаваў нашым продкам за тое, што яны вартыя пашаны. І, дарэчы, вы ведаеце, што гэты помнік тут у Варшаве, які пабудавалі ў 2010 годзе, на 100 гадоў раней такі ж помнік паставілі ў Вашынгтоне для самога Белага дому. Нашых продкаў шануюць па ўсім свеце. Беларусы таго вартыя. І сёння я хочу вам сказаць, сябры, у нас таксама можа быць пэўны сумнеў, які падкрадваецца да нашага сэрца. Мы таксама можам адчуваць недахоп пэўнага натхнення. Але сёння я хочу вам сказаць, сябры, мы мусім і абавязаны быць вартыя наших продкаў. Я верю, что у каждого из нас у розуме и у сердца были веры, ногти, на шаг больше, чем сумнев. И я верю у тое, что раз 500 год у Беларусь вернется наш золотый век. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую великий. Саме я бы хотел звернути увагу поліції. Які ми все пригожі. Давайте поглядим, усміхнемося тому белорусу, кто по образованию. Спасибо. А теперь усміхніться самым ближними своими. Мы, белорусы, мы один народ. Розны, але мы один народ. Мы позитивные, мы можем робить добро. И робить это добро вельми шмат, как наши продки. И мы обов'язково тому переможем. Бо режим
грунтуецца на зле, на гвалце. А у нас ёсць праўда. Як казаў Павел Северынец, не хлусі, не крадзі, не забівай. Именно та наша правда робіць нас моцнымі. І я хочу таксама запросіць до нас прадстаўніка партыі Народная грамада і выступіць таксама на нашым згромадзенні як аднаго з арганізатараў. Ласка. Наталья Попкова. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Сьогодні насамрэч святочны, але вельмі сумны дзень. Гэта дзень, калі мы ўспамінаем пра загінулых тых, хто загінулі падчас барацьбы за Беларусь, за незалежнасць Беларусі, за тое, каб Беларусь сьогодні була на мапе Європи. І дзякуй Богу, яна яшчэ пакуль ёсць. Я хочу, каб вы все вспомнили тых людей, якія пачалі змаганне за Беларусь сотні гадоў таму. Тадеуш Костюшка, Эмиля Плятер и так далее. И тыя людзі, якіх мы сьогодні вспоминаем, яны, напэўна, ганарацца намі. Ганарацца не тым, што мы іх успамінаем, а ганарацца тым, што мы і зараз не здаемся. Мы боремся за нашу краіну, мы боремся за незалежнасць Беларусі. І, напэўна, мы пераможам. Гэта можа быць не сягоння, не заўтра, і нават не праз тыдзень, але гэта, напэўна, будзе. На жаль, мы вымушаны плаціць за сваю свабоду жыццямі, лесамі, кроўю беларусаў, выбітных беларусаў, людзей, якіх ужо сягоння не можна, а трэба называць героямі. Тыя людзі, хто загінуў у змаганні за Беларусь 100 гадоў таму, тых людзей, якія загінулі ў змаганні за Беларусь 50 гадоў таму, 30 гадоў таму, мы не маем права перастаць змагацца. Таму што гэта як плевок у твар тым людзям, якія аддалі за Беларусь сваё жыццё. І дзякуй Богу, мы сягоння сабрались тут. Мы не вспоминаем загінулых і пацярпелых у вязніцах. Мы знаходзімся ў вольнай Польшы, і мы бачым, як расцвіла гэта краіна за апошнія 30 гадоў. І мы бачым, і мы ведаем, што Беларусь можа быць лепшай, і яна будзе лепшай. Трэба толькі трошачку, зусім трошачку, яшчэ паднапружыцца і даць, выбачаюсь, пярдола усатаму узурпатару, які зараз катуе нашу краіну. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Мы разом, нас много, за нами перемога! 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 Дякую вялікі. Дарагія сябры, дарагія беларусы, землякі і сувальчыннікі. Я таксама вельмі шмат разважаю. Кожны з вас дзесьці пакінуў у Беларусі сваіх родных і блізкіх. Але хтосьці таксама прыехаў сюды, у Польшу, самі роднымі і блізкімі. Хтосьці мае сваю сям'ю, стварыў сваю сям'ю. І вельмі важна таксама паглядаць на ролю, які я сын, які я муж. А хтосьці можа падумаць і прадаць на тэму, якая я маці і якая гэтая жанчына, дачка, сястра. Роля у сям'і. Ці сапраўды мы дзелімся гэтай любоўю, салідарнасцю? Ці мы сапраўды салідарныя з тымі, хто застаўся у Беларусі? Я хочу попросить святара Белорусской автокефальной православной церкви Вячеслава Кучака. Мир вам, шановні брати і сестри.
Меня зовут отец Вячеслав, Белорусская автокефальная православная церква. Я щиро вітаю вас в эти святые дни, коли мы, як колись на Беларуси, отзначаем шестем этот день дзяды. На жаль, ведаеце, што ён змрочаны. Ну, перш хацеў все-таки вернуться, што у нас не просто традыцыйная акцыя, а і рэлігійная. Калі мы узгадваем продкаў, тое, што наша зямля, наша краіна не адзін, не десятак, а ўжо мае тысячагадовую гісторыю. І першае, калі я гляжу на вас, мне вельмі ўсцешна, што столькі людзей сабралося, столькі узгадваюцца это маршы на курапаты, которые якраз на дзяды ладзіліся ў Беларусі. Вы ўсе ведаеце, што ў гэтым годзе фактычна недазволена было жорстка регламентаваны, і таму не правадзілі офлайн марша ў курапаты. Нават наадварот, вы ведаеце, што лукавая ўлада, яна не дае сумаваць, а дае новыя інфармацыйныя повады. І вы бачылі ўсе гэтыя, хто хацеў, ўсе гэтыя кадры, калі амбасадары, которых цяжка просто так арыштаваць і пасадзіць на акрэсе, яны прыйшлі узгадаць памяць беларусаў, то ім вот эти дзяржаўныя прапагандысты, розныя азарынкі, людзі тыкалі ў мікрафон, у твар микрофон и фактично образными поводинами ображали всю Белорусскую державу. Это, конечно, вельми прикро. И это особливо показывает то, что это символичное место, это некрополь Куропаты. И оно як бы не асэнсавана, не прачулі беларусы. І таму гісторыя паўтаряецца. Сучасныя падзеі в нечым можна таксама назваць 37-м годам. І тым не менее я хотел бы сказать, вот як пачаў спадар Евген, што беларусы не скарыліся. І гэтыя 108 творчых особы, якія былі расстраляны з 29 на 30 кастрычніка 37 года, у наших расстрелянных поэтов одна из самых драматичных историй, дату новейшей истории Беларуси, и они померли не дарма. И вот это мужчины, большая частка, яны вышли, каб боронить семью Яглова и боронить батьківщину. І так само і зараз шмат людей, шмат мужчин виходять, каб боронить батьківщину, боронить Беларусь. І я вельми успішно ще раз вітаю, віншую всіх, хто сюди прийшов, кто не побоялся своего рода. И раз у Беларуси подобные мероприятия фактично строго заборонены, то треба тут отзначать и передавать и подтримливать Беларусь. Ну и, конечно, безумовно, варто памятать, что сегодняшние дни, коли мы узгадываем продков, хай хтось, хто зможе пайсці на могилки, хтось поставить свечку, хтось іншим чином. Тут вельми прошу моцно, ви бачите, католицькі традиції з знижками, з лампадками. Тому зараз буде молитва на Гутний Боже. Хай Бог супокоїть душі супочулих і загинулих, і закатованих мужів, синів, дочок Білорусі. І хай живе Беларусь, живе з Богом. Першую мировую войну на румынском фронте было 100 тысяч белорусов со зброей. Калі б яны приехали со зброей в Беларусь, то зараз бы мы уже давно мели свою незалежную республику.
белорусы, наша нация от Пскова, Смоленска, Бранска, що там ніже і до Ломжи тут. То ми могли зробити таку державу. Але вони приїхали без зброї, вони здали зброю, приїхали. Я хочу сказати, що супротив ворога коварного можно только со зброей воевать, а не с шариками и не с сердечками. Треба зброя. Народ белорусский полное право має на суверенность. Суверенность это тот, кто має уладу. Улада не бывает без силы. Это неправда, кто вам каже, что можно просьбами у оккупанта выпросить для себе уладу. Он не для того захопил Беларусь оккупант, чтобы дать нам уладу. Треба будет воевать, и вам треба будет погибать, а не ходить и не песни спевать и орать, что вы перемогли. Вам треба погибать, за вас не будут погибать те, кто ничего не разумеет. Отсидеться не удастся. А про опошние битвы. Грюнвальдская и битва под Воршей. Там у Грюнвальдской командовал Витут, который князь там литовский, Миегала, тут так само народженую Витебску. Все керовали, белорусский шлях. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! А подворщик керовал! Живе Беларусь! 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 Дорогі сябры, я сьогодні вельмі шмат казав про те, що ми вельмі розныя. Я вельмі шмат казав про те, що вельмі важна задуматися, які ми з вами виконуємо ролі у сім'ї. Ці подаємося ми своїм емоціям. Ці становимося ми подобними на АМАП. Ці опускаємося ми до узровня АМАПа. Ці використовуємо ми сродки АМАПа. І скажіть мені, що відрізняє нас, будучи тут разом? Гэта солідарність, коли ми скидаемся грошима тому, кого зволили з праці. Гэта солідарність, коли ми скидаемся грошима, коли хтось хворее, потребує допомоги в шпиталі. Гэта солідарність, коли Беларусь терпить. І гэта солідарність б'ється тут праз любов. У кожного з вас, у кожного з ваших серців. Солідарність, яка праз любов милосердную, яка пробачає тому, хто колісці зграшив, але одумався і встав у наш ряд. Бог есть любовь. Не традиция просто поставить свечку, нібито магія, і ми отримаємо цуд з неба. Але поглядите, ласка, на себе, які зараз ми стали солідарними, і що ми змогли зробити такое, що прихильники режиму ніколи в своїм житті не зроблять. Чи будуть вони здавати гроші тому своєму прихильнику, який потерпів? Чи будуть вони солідарними зі своїми прихильниками? Мені здається, їх якраз таки одно. Прага посади, кар'єри і гроші. Мені здається одно, що їх одна тільки страх, що колись режим їх покарає за правдивость. І ви бачите, що режим робить все максимальне, щоб запружати і щоб потім обозлити. Ян Павел II, где мы стали с вами под крыжем, зустрівся свой час с президентом СССР Михаилом Горбачевым 1 снежня 1989 года. И гэты союз развалился. Шмат он говорил, Яна Павел II сустракацца с гэтым представником империи зла. Але зробив все такое,
все для того, каб зло прайграла. Бо зло ніколі не можа чыніць добро. А гэта значыць, лёсам наканавана яму паражэнне. Таму верым, можам, пераможам. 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 Я так само, сябры, хацеў бы звярнуць увагу на цікавую вельмі падзею. Это вельмі важна. Глядзіце, у нас шмат казалася пра гісторыю. У нас быў такі цікавы шляхціц, кміціц, з Аршаншчыны, Орша, так? Гэта ўсход. Хтосьці скажа, ай, там Расія, але сябры. Гэты чалавек служыў сваёй бацькаўшчыны, Рэчы Паспалітай, великаму княству літоўскаму. Яго падманулі. Ён пайшоў на службу Радзівілу, які хацеў сабе карону і здрадзіў каралю. Але ў гэтага міціца быў выбар. У гэтага міціца быў выбар пакаяння у Частахове, у святым месцы, адкуль палякі вызвалі сваё каралеўства. І потым аб'яднанне з каралём і вызвалення сваёй бацькаўшчыны. Ён аддаў сваё жыццё. Ён прызнаў свае памылкі. Ён побач з тымі, хто хацеў яго забіць за здраду, але дзейнічаў пад псеўданімам. Ён дзейнічаў, ён ахвяраваў, і ён быў міласэрны. Таму, дарагія сябры, я таксама хачу папрасіць спадара Паўла Латушку сюды, да нас. І сказаць пару словаў. Таму што я думаю, што гэта той чалавек, які вельмі шмат чаго перажыў. Павел Павлович, могу так до вас звернуться? Я прошу вас сказать пару словов. Дякую вялікі. Ну, мы завершаем нашу акцию сегодняшнюю «Дзяды». Мы казали, что это наша национальная традиция, это то, что мы повинны захоўваць, перадаваць іншым пакаленням беларусаў ад сям'і да сям'і, каб гэта заўсёды было з намі, павага, шанаванне наших продкаў мінулых, продкаў, якія змагались за незалежнасць, дзякуючы якім вытрымаў беларускі народ, не гледзячы на ўсе навалы, якія пракаціліся па нашай зямлі, але і сённяшнім нашым сучаснікам, якія таксама загінулі за нашу вольнасць і свабоду. Але калі б мы думаем, што мы і верым у тое, што мы пераможам, мы павінны быць сістэмнымі, арганізаванымі, і мы павінны быць аб'яднанымі. І першае, над чым мы павінны сёння працаваць, гэта зрабіць такую сітуацыю, калі Лукашенко не будзе вітальны нідзе ў свеце, калі ён будзе палітычным міжнародным нулём. Гэта непрызнанне Лукашэнкі і яго ўраду. Гэта самая галоўная, важная задача для ўсіх палітычных цэнтраў, для беларускіх дыаспораў, якія працуюць за мяжой, пераконваць усіх палітычных партнёраў, урады, міністэрствы замежных спраў, парламенты не прызнаваць Лукашэнку, не паціскаць яму руку. Ён таксічны, ён чалавек, які не мае права камунікаваць ад імя беларускага народу. Гэта галоўнае і гэта вельмі важнае. Наступнае, гэта чалавек, які даваў загады забіваць, нішчыць людзей, гвалтаваць людзей. Гэта той чалавек, які зрабіў шмат злачынстваў на нашай Беларусі. Пачынаючы ад галоўнага, ён парушыў асноўны закон, канстытуцыю нашай краіны. І ён здзейсніў і здзяйсняе злачынствы супраць беларускага народу, супраць кожнага з нас, хто знаходзіцца за мяжой, супраць тых, хто на нашай радзіме зараз терпіць пакуты. І ён павінен стаць перад судом, міжнародным судом у Газе, міжнародным судом ад-хок па Беларусі. У рамках універсальнай крымінальнай юрысдыкцыі павінны быць пакараны ўсе тыя, хто ажыццяўляе злачынцы. Мы таксама патрабуем далейшых, больш моцных, мэтанакіраваных санкцый супраць гэтага жудаснага рэжыму. Толькі санкцыі могуць дазволіць вызваліць нашых палітычных зняволеных.
только разом аб'яднаныя гэтыя тры інструменты даведуць до таго, што мы зможам спыніць гэту жудасную навалу і перайсці до таго, каб выканаць нашы патрабаванні і правесці новыя дэмакратычныя выбары. Прабачце, што я, можа, не антикавіднай масцы, але я хацеў бы таксама звярнуцца перадусім, конечно, да ўсіх беларусаў, якія сёння на Беларусі. Кожны з вас важны для нас, для нашай радзімы, для нашай бацькаўшчыны. Памятайце пра гэта, ведайце пра гэта, што толькі мы самі ў нашых руках можам захаваць нашае здароўе, нашае жыцці, жыцці нашых блізкіх і родных. Таму давайце дбаць пра нашае здароўе самі. Гэты злачынны рэжым не дае нам праўдзівых дадзеных, колькі людзей памірае ад ковіду, колькі людзей хварэе, колькі людзей церпіць з гэтай хваробы. Гэты рэжым не прадпрымае дзеянняў дзеля таго, каб спыніць гэтую хваробу на беларускай зямлі. І толькі ў нашых руках, перадусім у нашых руках, забяспечыць нашу з вами бяспеку і дажыць, дайсці да будучай светлай нашай радзімай Беларусі. Таму народны каранцін, ён можа пачацца сёння, можа пачацца заўтра, 1 лістапада, ад 2, але гэта залежыць толькі ад нас з вами. Давайте захоўваць здароўе сваё і наших родных і блізкіх. Дзякую всім тым, хто прайшоў гэты сімвалічны кіламетр па вуліцах Варшавы. Важна, каб нас было больш, важна, каб мы аб'ядноўваліся. Ну а зараз, як попросила меня Стася Шушкевич, мы выканаем «Магутный Божа» гімн беларусаў. Дякую великі. Я, ласка, прошу Voices from Belarus, ласка. Зраночка, хвіліночка маленька. Гэта люди працуюць для Беларусі. Яны не просто клали руки, яны маюць свой проект, так? Да, мы уже тут рассказывали неоднократно. Voices from Belarus — это проект. Мы занимаемся тем, что мы публикуем, переводим самые актуальные новости из Беларуси для мирового сообщества. Это действительно важно для того, чтобы Беларусь оставалась в международной повестке. Сегодня у нас чуть позже выйдет пост, очень важный пост. Он будет о том, что действительно международные компании и ряд международных компаний продолжают финансировать режим Лукашенко. Это правда. Такие компании, как IKEA, такие компании, как Bosch и так далее. Действительно, мы можем этому противостоять, потому что давайте вспомним хутенько про то, как мы противостояли Шкоде, как мы смогли все-таки добиться своего, Нивея тоже. Действительно, мы можем влиять, потому что нас много. И мировые компании, они очень дорожат своей репутацией. Поэтому действительно мы можем на это повлиять. И сегодня выйдет пост об этом. И будут ссылки на каждую компанию. Вы можете делиться этим постом со своими друзьями, писать комментарии этим компаниям, в директ писать им и распространять информацию об этом. Я сейчас там передам микрофон своему коллеге, он расскажет про наши стикеры. Ребята, к не менее важному, у нас есть вот такие стикеры с котиками. Вы можете подходить к нам, они абсолютно бесплатные, и мы вам их дадим. Кусь за Беларусь. Бо ми всі котики, правда? Але у кожного котика є що? Когтики, правда? І ми можемо кожен з вас, як ці хлопці, робити свою справу. Як казав наш братіклас, роби немагчимое, як ніхто, і будеш перемагати. А тепер, на закінчення нашого шестя дзяды, заспіваємо гімн, духовна молитва, «Могутний Боже».
Щасливой країну нашу і наш народ. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Ми разом, нас много, за нами перемога! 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 Сябровы, сапраўды, паглядзіце, якія мы шчаслівыя. Нават калі рэжым выкінуў нас сюды. Именно то, что мы с вами робим, делимся добрынёй, проявляем солидарность, вучимся, как потом вернуться в Беларусь лепшими, свободными, с новыми ведами. Тут, конечно, вы заўважце, за моей спиной есть колонна нашего монарха Жигемонта III Ваза. На его краіну, на нашу Рэч Паспалітую нападали з розных боков. И он мог стратить свое королевство. Але он змагаўся, отбивался и перемагал. И я упевнены, что каждый раз, когда вы будете проходить тут, на плацу Замковым, узгадайте, что продки перемагали и переможем мы. Верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. Верим, можем, переможем. А теперь, дорогие сябры, я хочу подяковать усім тым, кто был в оргкомитете. Спадарня Стася Глинник, так само спадарня Наталья Попкова, Елена Янушковская, Эдвард Роговский, який, на жаль, коронавирус. Дома. Так само хотел подяковать усім тым, кто долучился, это Евген, я вважаю, не буду называть прозвище, ён не сказал. Вот. А так само у нас еще інша, это Мария и Эмилия. Я хочу великий дякую. Я прошу пробачення. Вас всі. Ну, на другий раз здесь только Працюємо, але не ведаємо ім'я. Один одного. Меня зовут Алена Пономарова. Алена, ви ж бачите? Так, дякую. Дякую всім, що прийшли сьогодні. Дякую, що собралося так шмат людей. Это вельми приємно, що білоруси пам'ятають про це і приходять. Ми разом робили эту працу, ми разом зорганізували це шествие. Вот. Тому дякую вам усім. Живи Білорусь! Живи Білорусь! Живи Білорусь! Сябры, дякую, мы вас любим! Живи Беларусь!